Чэшскае тэлебачанне, шумавская слаке, прадстаўляе серыял «Аж на верх полетник, мадла и туп». Найде, кто гляда. Як мадла и туп прийшли до пустельника. Найде, кто гляда. Не тебе и себе. По крысе надыходила осень. Мадла и туп прачыналіся ў тумане, а раніцы былі ўсё халаднейшыя. Тут на схіле, дзе калісьці месцілася вёска, засталася толькі адна хата. Яна здавалася казачнай. Ужо шмат гадоў у ёй жыў чалавек, які не меў патрэбы размаўляць з людзьмі. Яго называлі пустэльнікам. Затое звяроў ён любіў, таму нават не здзівіўся, калі да яго зайшлі туп з мадлай. Ён якраз снедаў хлебам з сырам. Галодная мадла была рада ёй сухой скарынцы. «Хадзі, знойдзецца што-небудзь і для цябе», – клікаў чалавек малога рысіка. Туп спачатку вагаўся, але потым пакаштаваў сыр і нават пачаў з чалавекам гуляць. «Вось дык, сябры, не хочаце ў мяне застацца? Месца тут хопіць», – прапанаваў чалавек мадлі і тупу. Рысік адчуў, што за ім нехта назірае. Гэты стары барадаты казёл выглядае як чорт. Тупа ён зусім не баяўся, а калі замэкаў на мадлу, сябры на ўсялякі выпадак уцяклі ў лес. Але ж зноў прыйшоў запозна. «Я яшчэ пагляджу тут навокал, а ўвечары зайду», – развітаўся ён з самотнікам. Мадла з тупам дражнілі адно аднаго. «Глядзі, як лёгка перайсці ручай! Падрыхтуешся скочыць, а потым асцярожна пяройдзеш. Табе горача?» Гуляючы і гарэзуючы, яны перасталі глядзець навокал. У развалінах старога замка браканьер наставіў пастку. Сталёвыя пашчэнкі цікавалі за неасцярожнай куніцай ці лісой. Туп зноў падбухторваў мадлу. «Ну, пакажы, як трэба пераходзіць раку». Калі ён хацеў яе падражніць, дык залазіў на камель. Туды мадла не адважвалася.
Коли яна знайшла стары бук, дык адразу падумала, што ў дупле можна пераначаваць. Толькі каб там было досыць месца для дваіх. Гэта маё дупло, тут буду жыць я. Часам Мадле надакучвала тупава выхвалянне. Ён быў хоць і спрытны, але досыць цвердалобы. Калі яны залезлі ў разваліны, Мадла ўчула сляды чужога чалавека. Што ён мог тут рабіць? Ох, як ёй пашанцавала. Па лясной сцяжынцы яны вярнуліся на двор да пустэльніка. Дзе ты, туп? Тут наверсе. Спускайся. Лёгка сказаць, а як? Часам падымацца лягчэй, чым спускацца. Але ж, на шчасце, заўважыў настаўленую пастку. Хто можа рабіць такія жорсткія рэчы, злаваўся ён. Вам не шанцуе. Больш яны не вярталіся. Бог ведае, дзе яны цяпер, сказаў расчараванаму Алішу чалавек з ляснога хутара. Pejsek, co vyčí a štěká, kam už je ticho šlap. Kdo pak a kde na ně čeká, kdo by jim do noty kap. Ve stínu lopuchu visí to ve vzduchu, kdo si to brousí dráb. Fenka a kocourek rysí, Madla a ťap.